видео, снимайте! Снимайте милицию! Вы хотите! Смерть у выніку збіцця. Беспрэцэдэнтны гвалт сілавікоў. Криминальная справа, может быть, и будет взбуджена, хотя я сумняюсь так само, что на этапе проверки это все скончится. Спецаперацыя здымання майткоў з уварваннем у кватэры. Аблава ў жыллёвым комплексе «Каскад» у Менску. Юридически заходить в квартиру, взламывать двери с помощью каких-то спецсредств фактически недопустимо. Я не знаю, куда смотрит там прокуратура, куда смотрит там Следственный комитет. Помста настаўнікам, нязручнасці вучням. Сельская школа не даравала забастоўкі. Я понимала, что это может привести к каким-то последствиям. Но совесть мне не позволяла молчать, поэтому я не смогла. Снимайте! На плошчы перамены ў Менску невядомыя ў балаклавах збіваюць Романа Бондаренко. Ён выказаўся супраць зразання бела-чырвона-белых стужак. Узник конфликт. Вчера приехали в очередной раз так называемые ябатьки. Их уже было больше. Под прикрытием 4 автобусов тихарей. Автобусы тут, где кто затихарились, спровоцировали конфликт. Полезли в драку молодому человеку, кроме, который здесь был какое-то время на площадке. Но начали волтузить, я так понял, мешались уже тихари. С двух сторон вот отсюда вот побежали люди в гражданской одежде и начали 2 пацанов просто укладывать на плечи. Один человек убежал, второй человек, который Роман, вот здесь вот его уложили, взяли 3 человек за руки-ноги и унесли вот туда вот в бус. У пачатку першай гадзіны непрытомнага мужчыну прывезлі з управлення ўнутраных спраў цэнтральнага раёну ў шпіталь хуткай дапамогі. У карцы агляду зазначана: цяжкая закрытая чэрапна-мазгавая траўма, вострая субдуральная гематома на галаве, кровазліццё ў мозг, траўмы мягкіх тканак. Стан цяжкі. У аперацыйную Роман трапіў у коме. Мы информацию сообщаем тут только близким родственникам. Мать в палате находится. Жена должна приехать вроде по имеющейся у меня информации. Сейчас будет большой консилиум. Матери будет доложена ситуация. Связывайтесь с ней, получайте информацию о состоянии у матери или у близких родственников. Мы не можем сообщать посторонним медицинскую информацию. Прэс-служба МУЗ Беларусі ў тэлеграм-канале сцвярджае, што гэта быў дваравы канфлікт і канфрантацыя поглядаў. Маўляў, адныя вывешваюць, малююць і наклейваюць несанкцыянаваную сімволіку, а іншыя ж неабыякавыя грамадзяне спрабуюць аднавіць парадак і не дапускаць парушэнняў правілаў добраўпарадкавання. А з наступствамі гэтых канфліктаў разбіраецца МУЗ. Аднак суседзі не сумняюцца. Роман Бондаренко пацярпеў менавіта ад сілавікоў. Я уже тут такого навиделась, ну вот честно. Степана хватали, несли вот так же вот на руках. Только люди, правда, были в форме. Да. Ребят, мусор выносили, их занесли, завезли в РОВД, правда, отпустили. Сколько можно? Отсюда его, насколько я знаю, уводили еще, он был в сознании, на своих 2. То есть все, что с ним произошло, все диагнозы, это все последствия, не знаю, либо ВУЗ, либо РОВД. Праваабаронцы сумняюцца, што міліцыя распачне крымінальную справу і знойдзе злачынцаў. Криминальная справа, может быть, и будет взбуджена, хотя я сумняюсь так само, что на этапе проверки это все скончится. Але я нам хочу за все будет припынено за неустановлением особы. Я повторюсь, что я думаю, что не будет знойдены те, кто это сделал. Роману Бондаренку быў 31 год. Ён закончыў акадэмію мастацтваў, служыў ва ўнутраных войсках. Апошнім часам працаваў дырэктарам адной з сеткавых крамаў. Апошняе, што ён паспеў напісаць у дваровым чаце: «Я выходжу». Ігор Станкевич, Белсат.
Слёзы, агіда, крыўда, але адчуванне, што ты не адзін. Праз цэнтр ізалявання правапарушальнікаў і ізалятар часовага ўтрымання на Акрэсціна сёлета прайшлі тысячы праціўнікаў Лукашэнкі і тыя, каго карнікі хапалі без разбору. Сидел в скверике на лавочке в час дня. Вот. И вчера был суд, дали 15 суток. Свидетель его не узнал, но все равно никого это не интересует, дают сутки. Ад нядзелі да чацвярга затрыманыя чакалі на перадачы. На вачах у вышыхтаванай ад раніцы чаргі у адзіны на тыдзень дзень перадач 8 аўтазакаў з вязнямі вывезлі з Акрэсціна. Невядома каго і невядома куды – у Жодзіна ці Баранавічы. Старэйшы брат акардэаніста групы «Рэха» Ігара Асідчанкі кажа, што сваякам дагэтуль невядомае месцазнаходжанне двух удзельнікаў гурта, затрыманых падчас выступаў у дварах. Списков никаких, информации никакой, везде звонишь. Никакой информации. То есть сейчас мы стоим и надеемся, что они все-таки здесь. У іншым выпадку застануцца без дапамогі з вольнага боку. У сем'ях лічаць, што перавозка вязняў без інфармавання блізкіх – спосаб псіхалагічнага здзеку, як і ўтойванне інфармацыі пра знаходжанне. По 102 на следующее утро сказали, что он в Жодине. Утром в списках Жодина в понедельник его не было. Нашли в списках ИВС. Во вторник утром в списках ИВС его не было. Нашли в ЦИП. Ну вот сейчас стоим и ждем, будет ли он в ЦИП. Возможно, эта экскурсия продлится дальше. Падобным чынам ганялі па ізалятарах і Яніну, якая шукае 25-гадовага брата, які атрымаў 15 сотняў. Просто считаю издевательством не только над задержанными, но и над родственниками в целом. Яніна не ведае абставінаў затрымання брата. Побач маладзёны, якія бачылі затрыманне таго, каму прынеслі перадачу. Очень нужны средства гигиены, влажные салфетки, потому что лысин не водят, если водят в ледяную воду. Прогулок тоже формально нет. Еда невыносимо вкусная, поэтому лучше всякие сухофрукты, еще что-то, чем можно добавить какого-то вкуса. Ранее перадаць вязням усё неабходнае можна было кожны будні дзень ад 14 до 16 гадзіны. Аб'яву пра змену графіку перадач адміністрацыя вывесіла ў панядзелак пасля маршу вызвалення палітвязняў, удзельнікі якога прайшліся шэсцем да ізалятару на Акрэсціна. Скандавалі «Выпускай», «Караева пад суд», «Жыве Беларусь». На сценах ЦІП пакінулі партрэты загінулых удзельнікаў пратэстаў і чырвоны надпіс «Фашысты» на плоце установы. Юлия Тяльпук, Белсат. Столица Беларуси. Жыллёвы комплекс «Каскад» каля метро «Молодежная». Ранняя раніца. У двор і побач заехала адразу шмат мікрааўтобусаў з людзьмі ў чорнай форме і масках. У руках у іх спецінструменты. Каскадаўцы бачылі тут міліцыю не раз, але звычайна менш, распавядае жыхар таго ж двора Дмитрий Кучук. Примерно 5-6 бусов реально заезжало на Каскад, хотя они не смогли этого сделать, потому что были перекрыты шлагбаумами. И, значит, они припарковались в районе Скрыганова, и началась облава на жителей этого микрорайона. Начали взламывать двери к активистам, которые, значит, вывешивают там национальности. Кувалды і адмысловыя дрэлі спецназаўцы ўзялі з сабой, каб трапіць і да тых, хто быў назіральнікам на прэзідэнцкіх выбарах. Білі нагамі ў дзверы, паказвалі пастановы аб ператрусах, але браць у панятыя суседзяў забаранялі, бо мелі сваіх правераных. У міліцыі пацвердзілі, што выслалі пару дзясяткаў байцоў у Каскад. Працаўнікамі міліцыі праводзяцца аператыўныя мерапрыемствы, ўсё ў межах заканадаўства. Але галоўнай мэтай міліцыянтаў, як аказалася, быў вось гэты мастацкі аб'ект. Вялізныя бел-чырвона-белыя маяткі, нацягнутыя між дамамі ў знак пратэсту. Напротив областного ГАИ вот такая вот красота. Снимай трусы, как говорится. Міліцыянты доўга былі на даху, спускалі спецыяльную кошку на тросе, каб зашапіць вяроўку з майткамі. У рэшце рэшт ім гэта ўдалося. Бабе свае падариш, блядь. Аман украл трусы. Каскадаўцы не толькі жартавалі над міліцыянтамі, якія патрацілі цэлы дзень на майткі, але і абмяркоўвалі план новых пратэставых перформансаў. Раней яны змантавалі музычнае відэа папярэдніх няўдалых спробаў міліцыі перамагчы майткі.
Каскад был всегда очень активным мини-полисом. Вот, там всегда проходили перформансы, люди собирались, значит, на чаепитие, там, на разного рода мероприятия. И, конечно, власть сейчас в той ситуации революционной, в которой находится страна, в принципе, пытается репрессиями подавить всю эту активность в такую гражданскую, непосредственно в мини-полисах, либо там микрорайонах. На імпрэзы і бел-чырвона-белае афармленне двара міліцыянты і людзі ў масках рэагавалі рэгулярнымі рэпрэсіямі. Прыязджалі з гумавымі дубінкамі і драбавікамі, каб выгнаць жыхароў са двара. А Міністэрства надзвычайных сітуацыяў выпісала каскадаўцам 100 000 рублёў штрафаў за вывешванне сцягоў. Большасць жыхароў комплексу сярэдні клас. Ярослаў Сцешык, Белсат. Беларусы, пацярпелыя ў часе мірнага пратэсту, цяпер сутыкнуліся з новаю праблемаю – немагчымасцю скарыстацца з уласных рахункаў. На іх следчы камітэт наклаў арышт праз атрыманне фінансавага падтрымання. Сергей быў затрыманы 11 жніўня і моцна збіты ў фрунзенскім РУС Менску. Прайшоў праз катаванне на Акрэсціна. Ад кампаніі BY Help ён атрымаў ля 1300 беларускіх рублёў дапамогі на рэабілітацыю, лекі і выдаткі на жытло, бо на той час меў праблемы з працаю. Цяпер жа Сергей апынуўся ў шэрагу тых, каму банкі заблакавалі рахункі. Вчера утром ехал на работу и увидел в интернете статью Тутбайт о том, что начали блокировать счета людям, которые получили помощь от BuyHelp. Вот. И я зашел в интернет-банкинг и увидел, что мой счет заблокирован. Сергей на параду кампаніі BY Help пачаў разбірацца ў прычынах блакавання дзеючага рахунку, бо і надалей мае патрэбу ў сродках на лекаванне. Сказали, что мы не можем вам предоставить никакой информации. Если хотите более подробно, приезжайте в банк и разбирайтесь. По телефону не можем ничего сказать. Праваахоўныя органы зарыштавалі рахункі людзей, якія атрымалі падтрыманне ад BY Help, бо распачалі крымінальную справу ў дачыненні аднаго з суарганізатараў кампаніі Алексея Лявончыка. Прычына – дзейнасць скіраваную быццам бы дэстабілізаваць грамадскі парадак. Сам Алексей тлумачыць гэта ўсё наступным чынам. Такое рабіла Венесуэла, такое рабіла Бірма, такое рабіла, я не буду называць Паўночную Карею, бо там няма банкаўскай сістэмы як таковой. Але гэта рабілі тыя рэжымы, які, в прынцыпе, былі паўнавартаснымі вайсковымі дыктатурамі. І, шчыра кажучы, грошы, якія знаходзяцца на рахунках беларускай банкаўскай сістэмы, яны не абаронены зараз нічым. Да гэтае самыя думкі схіляецца і старэйшы аналітык Альпары Еўразія Вадзім Еосу, беручы да ўвагі досвед ціску на Белгазпромбанк, калі пацярпелі звычайныя кліенты. Сейчас мы столкнулись с тем, что без решения суда по письму правоохранительного органа любого вкладчика можно либо лишить денег, либо нарисовать у него на счету минус. То есть прецедент, что называется, создан, и теперь любому человеку надо задумываться, хранить ли в банке деньги. Калі пры накладанні арышту на рахункі банкі не могуць не выканаць распараджэнне следчага камітэту або дэпартаменту фінансавых расследаванняў, то са стварэннем адмоўнага балансу ўзнікаюць пытанні якраз да банкаўскай сістэмы. Если у меня с банком нет кредитного договора, если у меня нет овердрафта, если у меня обычный текущий счет, который не предусматривает минуса, то каким образом этот минус образовался? Нягледзячы на няпростае становішча, кампанія BY Help намерена і надалей дапамагаць людзям. Пакуль для нас прыярытэт гэта стварыць менавіта стварыць мануал па праўнай кшталту, праўнай дапамогі. І нумар 2 – гэта дапамога для тых, хто застаўся без грошай у сэнсе працы з іншымі ініцыятывамі. Сустваральнік кампаніі Алексей Лявончык нагадвае, што кампанія BY Help скіраваная быць пасярэднікам паміж тымі, каму патрэбнае падтрыманне, і тымі, хто можа дапамагчы. Утварэнне ж гэткага кшталту фонду сталася магчымым дзякуючы салідарызацыі беларускага грамадства. Хрысціна Чарняўская, Белсат. Малады спецыяліст Александр Крушаў трапіў у сельскую школу аграгарадка Добрая па мэтавым накіраванні. Больш за 2 гады настаўнік вучыў дзяцей матэматыцы ды інфарматыцы. А 26 кастрычніка Александр абвесціў аднадзённую забастоўку. В нашей местности, возможно, от дальнейшей нашей забастовки смысла бы
такого и не было. А дети страдают. То есть у нас учителей немного. Мы показали администрации свою позицию и решили вернуться к детям. Разом з Александром страйк абвесціла ягоная сваячка, настаўніца пачатковых класаў у той же школе Наталья Крушева. Я понимала, что это может привести к каким-то последствиям. Но совесть моя не позволяла молчать, поэтому я не смогла. Пасля аднадзённага страйку настаўнікі выйшлі з афіцыйнага прафсаюзу работнікаў адукацыі і навукі, ды запісалі відэазварот. Выражаю свою поддержку всем людям, которые открыто высказывают свое мнение и страдают за правду. Я желаю защитить педагогическую честь, которую нельзя отнять, но можно потерять при равнодушии к важным происходящим событиям в обществе. Калі аднадзённую забастоўку настаўнікам яшчэ маглі б дараваць, то звароту, які пабачыла ўся Беларусь, не даравалі. 6 листопада адміністрацыя школы азнаёміла Крушевых з загадам аб звальненні. Так как они не вышли на работу, не выход на работу более 3 часов является прогулом по нашему законодательству. Так что формально по нашему законодательству их уволили, и вряд ли какой-то суд их восстановит на работе. Менавіта гэтыя рэпрэсіі не даюць адкрыта выступіць іншым настаўнікам. Згубіць працу страшна людзям у вялікім горадзе. Не тое, што ў аграгарадку на 500 чалавек. Мы пропустили, педагоги, мы пропустили время для создания независимых профсоюзов. Но я считаю, что на сегодняшний день еще не поздно этим заниматься, этой работой. Должна быть все-таки структура, которая помогает людям, которые мыслят честно. Пра свой учынак Крушевы не шкадуюць. Александр думае прайсці курсы тэставальніка і ўладкавацца ў IT-кампанію. А Наталья будзе працаваць цырульніцай і шукае дадатковую працу. У меня есть небольшая парикмахерская, которую я открыла совсем недавно. И я всегда мечтала здесь открыть парикмахерскую с тех пор, как получила эту специальность, потому что я считаю, что наша местность и наши люди заслуживают. Паводле Александра і Натальі Крушевых, яны не збіраюцца з'язджаць з аграгарадка Добрая. Маўляў, хоць іх і звольнілі, але аднасельчане ставяцца да іх і іхнай пазіцыі з павагою. Ольга Васильева, Белсат.